Незнарок кинуты недокурок ці спецыяльна запаленае смецце. Для маніторынгу сітуацыі ў патэнцыйна небяспечных месцах горада інспектары брэсцкага гарадскога аддзела па надзвычайных сітуацыях праводзяць пастаянныя рэйды. Толькі за мінулыя выхадныя падраздзяленні гарадскога аддзела МНС выязджалі больш за 20 разоў у суткі на паведамленне аб узгаранні расліннасці. Агонь пагражаў домам, сараям, гаспадарчым пабудовам. По территории города Бреста уже мы зафиксировали один факт выжигания сухой растительности. И в ходе рейдов приняли меры к 3 гражданам, которые нарушали правила пожарной безопасности, а именно разводили костры в неустановленных местах. Этот вопрос постоянно на контроле, проводятся совместные рейдовые мероприятия, совместно с охраной природы, совместно с органами внутренних дел. Па існуючым заканадаўстве сельгаспалы забаронены поўнасцю і паўсюдна, а кастры для прыватных участкаў дазваляецца разводзіць толькі пры спрыяльным надвор'і і не бліжэй за 10 метраў ад будынкаў. Аднак некаторыя жыхары нашага рэгіёна ігнаруюць правілы, а часам і нават закон. Яны намерана падпальваюць сухую расліннасць, каб вызваліць месца пад пасевы. Пры гэтым не ўбіраюць мінулагодні сухастой. В результате этого на территории Брестской области подразделения МЧС уже начиная с 25 февраля совершили 138 выездов на тушение пожаров в экосистемах. Горели трава и кустарник на общей площади более 57 гектаров. В результате этих происшествий страдает не только природа, но и сами хозяева, сами домовладельцы, сами выжигатели сухой растительности. В частности, огнем уничтожено 3 строения хозяйственных, 2 строения повреждено. За выпальванне сухой расліннасці прадугледжаны штраф ад 10 до 40 базовых велічынь, а за развядзенне вогнішча ва неустановленых месцах до 12. Крысціна Протасавіцкая, Роман Філюціч, телерадиокомпания «Брест».